1 кастрычніка ў Беларусі адзначаецца дзень пажылых людзей. Камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Гомельскага аблвыканкама прымеркаваў да яго работу прамых тэлефонных ліній. Задаць пытанні можна спецыялістам камітэта ў залежнасці ад тэматыкі іх дзейнасці. Нумары тэлефонаў і час работы прамых ліній вы зараз бачыце на сваіх экранах. Так, пытанні сацыяльнай падтрымкі ветэранаў, пенсіянераў, інвалідаў і іншых катэгорый можна адрасаваць намесніку старшыні камітэта Александру Ляшенку. Пытанні рэалізацыі дзяржаўнай палітыкі па арганізацыі пенсійнага забеспячэння насельніцтва вядзе намеснік старшыні камітэта Таццяна Кулеш. Пытанні сацыяльнай падтрымкі грамадзян пажылога ўзросту і інвалідаў можна адрасаваць начальніку ўправлення сацыяльнай падтрымкі насельніцтва Галіне Мароз. Правільнасць прымянення пенсійнага законодаўства абмеркаваць з начальнікам ўправлення пенсійнага забеспячэння Ларысай Філіпцовай.